У 2018 годзе пры садзейнічанні органаў працы, занятасці і сацыяльнай абароны было працаўладкавана больш за 20 000 чалавек. З іх 7278 чалавек за кошт стварэння новых вытворчасцяў. Навучанне новым спецыяльнасцям прайшлі больш за 1000 чалавек. Сярэдняя заработная плата на канец года па вобласці склала 831 рубель. Рост 17%. Тры асноўныя накірункі, па якіх будуць працаваць прафсаюзныя арганізацыі ў гэтым годзе, забеспячэнне годных умоў працы, своечасовой выплаты заработной платы и бяспека. Если у нас в 2017 году 16 человек погибли на производстве, то в 2018 году уже 27. И это не может нас оставлять равнодушными. Техническая инспекция труда в связи с той ситуацией, которая сложилась в прошлом году, они тоже значительно будут активизировать свою работу, и конституционную, и проверочную, и мониторинг выплаты заработной платы, потому что проблема существует. Мониторинг выполнения законодательства о труде, потому что порядка 3-4 тысяч в год обращений к нам в правовые инспекторов труда проходит. Асаблівую увагу нададуць тэрмінам заключэння кантрактаў. Маніторинг паказаў, што кантракт на 1 год маюць 34% работнікаў в области. За кошт гэтага ў некаторых арганізацыях назіраецца міжвольнае скарачэнне штата. Па-ранейшым пад кантролем прафсаюзных арганізацый будуць знаходзіцца працоўныя адносіны з маладымі спецыялістамі. Павышэнне заработнай платы, кампенсацыі па найму жылля і замацаванне кадраў. Праблемнае поле на гэты год.